Пад Гомлем фармуюць асобную дэсантна-штурмавую брыгаду. Навошта дадатковае падраздзяленне за некалькі дзесяткаў кіламетраў ад украінскай мяжы. Айчынныя ВНУ завяршылі прыём дакументаў на платныя аддзяленні. Якія спецыяльнасці сёлета найбольш папулярныя і ці складана было на іх паступіць? Разбітыя тратуары і затопленыя праезныя часткі. Горадня зноў апынулася пад вадою. Як горад дае рады з наступствамі стыхіі. Пра гэта, між іншага, ў сённяшнім выданні «Аб'ектыву». З вами Юлія Лабанова. Вітаю спадарства і запрашаю. У Беларусі ствараюць новую дэсантна-штурмавую брыгаду. Першыя батальёны ўжо фармуюць і неўзабаве адправяць пад Гомель. Менавіта там плануюць зрабіць сталы пункт дыслакацыі. Новае падраздзяленне сілаў спецыяльных аперацый размесцяць літаральна за некалькі дзясяткаў кіламетраў ад мяжы з Украінай. Навошта спатрэбіліся дадатковыя войскі на поўдні і ці могуць яны стварыць рэальную пагрозу ўкраіне, высвятляў Зміцер Смак. Узброеныя паводле сучасных тэхналогіяў, без цяжкіх танкаў, аднак лёгкія і хуткія, каб амаль імгненна апынуцца ў любым месцы на карце. Менавіта так апісваюць сілы спецыяльных аперацыяў у Міністэрстве абароны. Але не тлумачаць, навошта пры такой хуткасці перадыслакацыі новую 37-ю асобную дэсантна-штурмавую брыгаду збіраюцца размесціць у патэнцыйна самым небяспечным месцы. Беларускіх дэсантнікаў закінуць у Гомельскі раён, які мяжуе непосредственно с Украиной. На сегодняшний день сформировано ряд воинских частей и подразделений. Уже призваны личный состав. Теперь силы специальных операций у Беларуси разом с Новой Гомельской складаются с 4 бригадов. А кроме 37-й, есть 38-я десантно-штурмовая у Бересте, Витебская 103-я поветренно-десантная и 5-я бригада спецпризначения у Мар'їнай Горцы. У кожной из них до 2000 бойцов. Разом прикладно 7-8 тысяч особового складу. Украина мае больш 120 боевых бригад. Для параўнання назову бригады украинские, да, колькостью по 5 тысяч, по 6, по 7 тысяч людей. В белорусских бригадах спецназа, например, Мар'їногорской, каля 1500 человек. И люди в основном без боевого досвіду. То есть одна украинская бригада, яна каштуе минимум 3 белорусских. Сами белорусские десантники рапортуют, что уважливо сочат за войной в Украине и годно рыхтуются. На сегодняшний день практически каждый военнослужащий сил специальных операций способен управлять дроном. Однако эксперты называют анахронизмом саму назву новой бригады – «Десантная». Маўляў, у сучаснай вайне ніхто з дэсантнікаў жывы да зямлі не даляціць. За 5 гадоў войны в Украине непосредного десантування на парашутах не было ніводнага раза ні з таго, ні з іншого боку. Про мобільність дадзених бригад сил специальных операций можна казаць толькі в контексте барацьбы з уласным народом. Сучасны баявы досвед беларускіх сілаў спецаперацый гэта пацвярджае. Яны праявілі сябе двойчы. У жніўні 2020-га стралялі баявымі патронамі ў пратэстоўцаў. Менавіта так у Берасці стрэлам у патыліцу быў забіты Геннадзь Шутаў. У яго засталося 5 дзяцей. Гэты досвед спатрэбіўся на міжнародным узроўні. У 2022 годзе віцебскіх дэсантнікаў адпраўлялі душыць пратэсты ў Казахстан. Зміцер Смак, Белсат. З 5 жніўня паліва ў нашай краіне зноўку падаражэе. Ужо традыцыйна на 1 капейку. Пра гэта паведамляе прэсавая служба канцэрну «Белнафтакім». Гэтак максімальныя рознічныя цэны на запраўках складуць за бензин 92, 95 і 98 2 рублі 60 копеек. 2 рублі 70 копеек і 2 рублі 92 копейкі за літр адпаведна. Цана за літр дызельнага паліва складзе 2 рублі 70 копеек. Папярэдні раз паліва ў Беларусі даражэла 8 ліпеня. Беларускія ВНУ завяршылі прыём дакументаў на платныя аддзяленні. Самымі папулярнымі ў абітурыентаў сталі такія спецыяльнасці, як турызм, архітэктура і міжнародная эканоміка з паглыбленым вывучэннем кітайскай мовы. У той жа час прахадныя балы на навучанне за грошы здзівілі шмат каго. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле.
Беларускія ВНУ планавалі сёлета набраць 16 тысяч студэнтаў, якія будуць вучыцца за ўласныя сродкі. У выніку дакументы на платныя аддзяленні падалі 24,5 тысячы абітурыентаў. Такім чынам сярэдні конкурс склаў 1,5 асобы на месца. Прыкладна такія ж лічбы былі і летась. Але сёлета бацькоў, якія вырашыліся адправіць учорашніх 11-класнікаў у айчынныя універсітэты і акадэміі на платныя аддзяленні, чакаў непрыемны сюрпрыз. І справа тут не толькі ў грашах. Учора ў МІЦО, як і ў іншых ВНУ, было пекла. Прахадныя балы на ўсе спецыяльнасці і ва ўсіх ВНУ выраслі. Шмат хто не быў гатовы да такога павароту. Забрали документы з універсітэту інфарматыкі і радыёэлектронікі за 5 хвілінаў да 17:00 і паехалі ў эканамічны універсітэт перападаваць. У нас бал вырас на 7 пунктаў у параўнанні з 2025. Аднаго балу не хапіла цяпер прайсці. Дачка высакабальніца 97,92 балу, залаты медаль, валанцёрства і вельмі няпроста паступіць. Топ ВНУ дакладна не. Усе месцы там аддалі пад абітурыентаў без уступных іспытаў. На шэрагу кірункаў сапраўды моцна вырас прахадны парог. Каб трапіць на платныя аддзяленні, трэба было набраць больш за 300 балаў. Сярод такіх міжнародныя адносіны, прыкладная матэматыка, праграмная інжынерыя, штучны інтэлект. Частный сегмент может рассматриваться как альтернатива, через которую сохраняется определенная степень свободы и выбора. Да? Свободы выбора, что возможно там, в будущем избежание распределительной системы. Гэта пацвярджаюць і самі бацькі, якія падзяліліся сваімі ўражаннямі ад доступнай кампаніі ў сацыяльных сетках. Моя дачка поступила ва універсітэт інфарматыкі і радыёэлектронікі з 386 баламі. Ейны аднакласнік 392 балы пайшоў на платнае. Ён хацеў тую спецыяльнасць, дзе прахадны быў 398. Падаецца, паступіць у любую еўрапейскую ВНУ было б лягчэй, чымся ў БДУ на платнае сёння. Самымі папулярнымі спецыяльнасцямі ў абітурыентаў-платнікаў аказаліся такія кірункі, як дызайн касцюму і тэкстылю, міжнародная эканоміка і гандаль з паглыбленым вывучэннем кітайскай мовы, краіназнаўства і перакладчыцкая дзейнасць, турызм і гасціннасць, архітэктура, фізічная рэабілітацыя і эргатэрапія, а таксама гісторыя. То есть если избирается какое-либо международное направление, там международная конфликтология, международная экономика, мировая экономика и т.д. и т.п. И в частности IT-сфера, это означает, что присутствует установка глобализации. Да, вот так вот подспудно абитуриенты, гражданское общество чувствуют тенденцию. Як пацверджанне вернасці тэндэнцыі, летась на сельскагаспадарчыя спецыяльнасці конкурс на платнае навучанне склаў прыкладна 1 чалавек на месца. Сельскагаспадарчыя ВНУ ўжо традыцыйна прымалі дакументы на 1 дзень даўжэй за астатнія, да 2 жніўня. Віталь Бабін, Белсат. Пакуль Лукашенко не з'яўляецца на публіцы, ягоная прэс-служба справаздачылася. Маўляў, ён прыняў з дакладам міністра надзвычайных сітуацыяў. Той распавёў пра ліквідацыю наступстваў непагадзе, што абрынулася на Гарадзеншчыну 1 жніўня. Кіраўнік вобласці Юрый Караеў заявіў дзяржаўным журналістам, што Лукашенко патэлефанаваў і яму, каб праверыць, ці даюць рады. А ў гэты час у горадні працягваецца аднаўленне гораду пасля залевы, якое патрабуе часу і сродкаў. Кампенсацыяў чакаюць і людзі, якім заліло памяшканне і аўтамабілі. Ці будзе аплата ад страхавых, ці хаця б ад уладаў, пра наступствы стыхіі Юлія Цельпук. Плановые ремонтные работы, поставленные на паузу. Гарадзенскія улады кинули усе силы на аднаўленне пасля заўчорашняй залевы. Моцна пацярпела візітоўка гораду, парк і рака юрысдыка ў швейцарскай даліне. У нядзелю частку тэрыторыі ўжо упарадкавалі намаганнямі камунальных службаў і гараджан-добраахвотнікаў. Увечары 1 жніўня на горадню абрынуўся моцны лівень. За лічаныя хвіліны затапіла вуліцы, падземныя пераходы, двары і асобныя дамы ў нізінах. Тоны вады павымывалі брукаванку, пашкодзілі стары асфальт, заблакавалі пад'езд да дамоў. Сярод іншага на вуліцах Замкавай, Нёманскай і Падперасёлцы. Наймацней пацярпелі спальныя мікрараёны.
вуліцы Брыкеля, Горкага і бульвар Ленінскага камсамолу. Кіраўнік гораду на камеру інспектаваў пацярпелыя раёны ўжо ў першую ноч і працягнуў на наступны дзень. Находимся на улице Неманская, которая, наверное, больше всего в городе пострадала. С людьми встретились, поговорили, приняли решение о том, что, конечно, будем помогать. Залева агаліла слабыя месцы на мапе горадні. Не вытрымалі тэсту на устойлівасць, перадусім участкі, на якіх дарожная инфраструктура была старая и дзіравая. Что касается принятия решений в дальнейшем, чтобы не повторялось, понятно, что подключим сюда проектировщиков, тоже будем смотреть, исходя из проекта стоимости работ. Общими усилиями мы за день, за два в городе порядок наведем, а уже с такими более серьезными работами будем продолжать. Асобная праблема затапленні аўтамабіляў. У дзяўчыны з гэтага відэа да паловы заліла ейны першы аўтамабіль. Наша наполовину затопила, поэтому и расстроилась очень сильно, конечно. Мы еще не заводили, отключили ее полностью, вот. Поэтому надо, чтобы машина просохла, дальше будем уже видеть. Ці пакрые страхоўка магчымыя страты, пытаемся ў профільным аддзеле Белдзяржстраху. По автогражданке это не страховой случай, только если у вас каска есть страховка, добровольное страхование. Вы подаете там заявление, оценщик осматривает это, если по каска. Самая распаўсюджаная памылка людзей – гэта прыбіраць і спрабаваць напраўляць пашкоджаную маёмасць пасля такіх выпадкаў, кажа праваабаронца Павел Левинов. Сначала необходимо сделать фотографии и видеозаписи всех повреждений, вызвать представителей коммунальных служб, МЧС или других компетентных органов для составления акта, уведомить страховую компанию и сохранить все документы и чеки. Падчас залеву ў службу надзвычайных сітуацыяў паступіла больш за 200 зваротаў. Калі вы звярталіся, гэта таксама можна зафіксаваць. У сацыяльных сетках былі нараканні на старую і засмечаную ліўневую каналізацыю. Няма адплыву, узровень вады расце. На гэтым відэа гарадзенец самастойна ачышчае сток. Если же причиной подтопления стала не только непогода, но и неочищенная ливневая канализация, засоренные водостоки или другое бездействие коммунальных служб, то можно требовать возмещения ущерба от ответственных организаций. Для этого необходимо доказать, что именно ненадлежащее содержание инфраструктуры привело к затоплению или существенно увеличило его последствия. Паспрабаваць гэта даказаць можна было фота і відэаматэрыяламі адразу пасля таго, як апусцілася вада. Цяпер жа горад парадкуюць сотні рук і дзясяткі адзінак тэхнікі. Юлія Цяльпук, Белсат. Другі дзень не могуць згасіць буйны лясны пажар у Касцюковіцкім раёне Магілёўскай вобласці. На месцы працуюць больш за 70 чалавек. Да змагання з агнём, акрамя мясцовага лясгасу, далучыліся брыгады з суседніх Краснапольскага, Клімавіцкага і Чэрыкаўскага раёнаў. Тым часам асаблівай надзеі на дапамогу нябеснай канцылярыі няма. Сіноптыкі абвясцілі на найбліжэйшыя дні чырвоны ўзровень небяспекі праз спёку. Ужо заўтра максімальная тэмпература паветра ў нашай краіне дасягне 36, а ў чацвер нават 40 градусаў вышэй за нуль. МНС абвесціла на бліжэйшыя дні чырвоны ўзровень небяспекі амаль па ўсёй тэрыторыі краіны. Летняя спёка працягваецца, разам з ёю і трагічныя выпадкі на айчынных вадаёмах. Толькі за гэтыя выходныя патанулі прынамсі 10 чалавек. Яшчэ 19 ратавальнікі паспелі на дапамогу. Гэтак трагічна скончыўся адпачынак кампаніі на беразе крэйдавага кар'еру ў Любаньскім раёне Меншчыны. А поўначы некалькі чалавек надумалі пакупацца, аднак з вады выйшлі не ўсе. Мужчыну 1999 года шукалі ўсю ноч, спачатку сябры, а затым і ратавальнікі. Аднак цуду не адбылося, цела загінулага вадалаза знайшлі толькі раніцай. МНС нагадвае, што крэйдавыя кар'еры забароненыя для купання, бо занадта глыбокія і небяспечныя. Гэтак званых цёплых кнопак у менскім гарадскім транспарце не будзе. Менсктранс паведаміў, што функцыя адраснага адкрыцця дзвярэй спыненая з-за негатовасці да яе большасці пасажыраў.
Цёплыя кнопкі ў тэставым рэжыме працавалі з 1 траўня. Імі былі абсталяваныя ўсе менскія аўтобусы, тралейбусы, электрабусы і трамваі, атрыманыя ад вытворцаў пасля 2020 года. Гэта амаль 40% ад усяго сталічнага транспарту. Аднак ініцыятыва Менск-трансу адразу ж сутыкнулася з хваляй незадаволенасці пасажыраў, якія скардзіліся то на немагчымасць зайсці ў аўтобус альбо трамвай, то на абыякавасці і нежаданне дапамагчы з боку кіроўцаў. Аднак адключэнне кнопак часова, кажуць у ведомстве. Там абяцаюць дапрацаваць функцыю і вярнуцца да пытання яе ўкаранення. І да навінаў замежжа Латвія разглядае магчымасць поўнага закрыцця мяжы з Беларусю. Такую прапанову ва ўрад унесла Міністэрства ўнутраных справаў. Гэтае ж ведомства на мінулым тыдні распарадзілася закрыць апошні дзейны пункт пропуску на латвійска-беларускай мяжы. Прычынай быў названы тэхнічны збой, якога да гэтага часу так і не выправілі. Беларуская МЗС выступіла з заявай з нагоды гэтай сітуацыі. Характерно, что на границе с Россией технические проблемы почему-то отсутствуют, и движение продолжается. Мы расцениваем произошедшее как очередное попрание тех самых европейских ценностей, о которых так любят говорить в балтийских странах. Свобода передвижения граждан вновь грубо принесена в жертву сиюминутной политической конъюнктуре. Впрочем, даже если неполадки в системах действительно имели место, вряд ли ради такого уровня технологической устойчивости Латвия в свое время вступала в ЕС. В связи с данным недружественным шагом белорусская сторона оставляет за собой право предпринять ответные действия в отношении Латвии, в том числе несимметричного характера, для защиты национальных интересов и граждан Республики Беларусь. На пляж расійскага Геленджика упаў беспілотнік. Паводле інфармацыі мясцовых уладаў загінулі 6 чалавек, 3 з іх дзеці. Пацярпелі больш за 4 дзясяткі асобаў. Гэта чарнаморскі курорт у расійскім Краснодарскім краі, адзін з самых папулярных кірункаў летняга адпачынку беларусаў. Момант падзення дрона трапіў на відэа. І да іншых замежных навінаў паводле Дональда Трампа чарговы этап перамоваў з Іранам стартуе ўжо сёння. Пры гэтым прэзідэнт ЗША не ўдакладніў ні месца, ні склад іх удзельнікаў. Аднак даў зразумець, што не ставіць Ірану новых дэдлайнаў адносна падпісання пагаднення. Гэтыя ды іншыя замежныя падзеі ў нашым аглядзе. Я б аддаў перавагу падпісанню угоды. Я не хачу нікога забіваць, бо людзі гінуць, шмат людзей гіне, а мы гэтага не хочам. У сваю чаргу Іран працягвае дыпламатычныя кантакты з краінамі рэгіёну. Найперш па пытаннях, звязаных з суднаходствам у Хурмузскай пратоцы. На гэтым фоне кошт нафты на міжнародных рынках знізіўся больш як на 4%. Тым часам у самім Іране працягваюць караць людзей смерцю. Стала вядома пра смяротнае пакаранне 2 мужчынаў, якіх абвінавацілі ў супрацы з ізраільскай выведкай. Украіна ударыла дронамі па корпусе Белгародскага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэту, у якім распрацоўвалі і тэставалі сістэмы кіравання беспілотнікамі. Да таго ж, паводле інфармацыі ў медыях, сёлета універсітэт набіраў дзяцей на курсы праграмавання, канструявання і пілатавання дронаў. Таксама ўначы украінскія дроны атакавалі адзін з найбуйнейшых лагістычных цэнтраў Уайлдберрис ва Владзімірскай вобласці. Пацярпелі 3 чалавекі, узнік пажар. Агульная плошча ўжо 18-га атакаванага за апошні час цэнтру Уайлдберрис складае каля 175 тысяч квадратных метраў. Яго праектная ёмістасць разлічаная на прыблізна 122 мільёны адзінак тавараў. У Міністэрстве ўнутраных справаў Марока назвалі прычыны масавага наплыву мігрантаў у іспанскую Сэўту. Маўляў, многія людзі паверылі фэйкавым паведамленням у TikTok і іншых соцсетках пра адкрытую мяжу. Другі фактар – няправільнае тлумачэнне рашэння іспанскага суда, які пастанавіў, што затрыманых у моры мігрантаў нельга неадкладна вяртаць дадому. У сваю чаргу іспанскія ўлады сцвярджаюць, што перад масавым прарывам мараканскія памежнікі адышлі ад мяжы. Да таго ж некаторыя мігранты казалі, што іх не толькі не спынялі,
а нават заахвочвалі ісці ў іспанскі эксклаў. У Сэўце ўсё яшчэ застаюцца некалькі тысяч нелегальных мараканскіх мігрантаў. Іспанцы усталявалі каля берагу Сэўты 500-метровы пнеўматычны бар'ер. Міністэрства замежных спраў Расіі ўпершыню пракаментавала выбух у маскоўскім рэстаране «Бальцы Россі». Паводле ведомства, у выніку здарэння загінулі 5 чалавек і яшчэ 19 атрымалі раненні. У заяве расійскай амбасады ў Італіі сцвярджаецца, што мэтай украінскай атакі было запалохванне італьянцаў, якія працуюць у Расіі. Аднак і незалежныя медыі Z-военкары паведамляюць, што мэтай атакі імаверна быў галоўнакамандуючы паветрана-касмічнымі сіламі Расіі генерал Александр Чайко. Украіна вінаваціць яго ў датычнасці да ваенных злачынстваў у Бучы. У Румыніі вайскоўцы падарвалі падводную скалу на Дунаі. Зрабілі гэта, каб перанакіраваць плынь у бок водазабору АЭС Чарнаводы. Рэч у тым, што праз моцную засуху ўзровень вады ў рацэ рэзка знізіўся і станцыі пачало не хапаць вады для астуджэння рэактараў. Праз абмяленне рэк ужо спыніла працу атамная станцыя ў Вугоршчыне пад пагрозаю АЭС у Балгарыі. І гэта пры тым, што пік спёкі і рост спажывання электраэнергіі ва ўсходняй Еўропе яшчэ не надышоў. У аб'ектыве на гэтым уся інфармацыя, больш навінаў на старонцы Белсату і ў сацыяльных сетках нашага тэлеканалу. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзём разам з Вітаўтам Сіўчыкам. Да круглага стола заклікае Каардынацыйная рада ў рэзалюцыі, ідэя, якую мы чулі не раз. А 5 гадоў таму за перамовы з рэжымам прагаласавала 780 тысячаў грамадзян у Беларусі. Толькі што толку, калі сам рэжым працягвае малаціць міліцэйскім дручком. Распытаем у Артёма Брухана, які неўзабаве з'явіцца ў нашым эфіры. Запрашаю паглядзець. Спадарства, пацікавімся і вашым меркаваннем. Традыцыйнае пытанне пад трансляцыяй у Ютубе. Далучайцеся. Вітаем, шановне спадарства. Юлія Лабанова і Вітаўт Сіўчык. Распачынаем студыю Белсат ад трагічнай навіны. У Беларусі ва ўзросце 89 гадоў памерла Майя Кляшторная, дачка расстралянага ў 37-м годзе паэта Тодара Кляшторнага. Яна была сярод распрацоўнікаў праекту народнага мемарыялу ў Курапатах і ўваходзіла ў раду Беларускай асацыяцыі ахвяраў палітычных рэпрэсіяў. Таксама спадарыня Кляшторная шукала і збірала згубленыя творы свайго бацькі. Пасля забойства Тодара Кляшторнага ў ноч расстраляных паэтаў 4-месячная Майя трапіла з мамай у лагер для жонак, цытата, ворагаў народу на тэрыторыі Казахстану. Потым быў дзіцячы дом. Спадарня Майя вярнулася дадому ў 18, пазней атрымала інжынерна-будаўнічую адукацыю. Майя Кляшторная дзесяцігоддзямі была адной з найбольш актыўных удзельніц стварэння і захавання народнага мемарыялу ў Курапатах, дзе ж дакладна магіла самого Тодара Кляшторнага ягоная дачка так і не даведалася. Вечная памяць спадарні Майі, далучаемся таксама да спачуванняў родным і блізкім. Спадарства, і распачынаем, як мы ўжо анансавалі напрыканцы аб'ектыву, тэма нашага эфіру, вось гэтыя перамовы, круглы стол, заклікі да перамову з рэжымам. Гэтаму, зрэшты, таксама прысвечана наше апытанне, якое мы размясцілі ў YouTube-трансляцыі. Калі вы глядзіце нас у YouTube, так, спадарства, то можаце прагаласаваць. Мы пытаемся ананімна, таму бяспечна. Ці падтрымліваеце ідэю круглага стола, абвешчанага Каардынацыйнай радыё? Варыянты адказаў так, гэта безгвалтоўны шлях, не. Ёсць варыянт, рэжым не пагодзіцца або няма з кім размаўляць. Ну, власна, у чым сутнасць? Каардынацыйная рада прыняла рэзалюцыю аб круглым стале ў Беларусі, ці іншымі словамі аб перамовах паміж дэмакратычнымі сіламі і органамі ўлады ў Беларусі. За прагаласавалі 60 з 80 дэлегатаў Каардынацыйнай рады. Ініцыявала стварэнне рэзалюцыі фракцыя «Латушка» і «Рух за свабоду». У дакуменце пералічаныя падставы, якія робяць прыняцце рэзалюцыі рэлевантным менавіта цяпер. Гэта сярод іншага і магчымыя мірныя перамовы па завяршэнні вайны ва ўкраіне, якія, цытата, могуць адкрыць акно магчымасцяў для ўмацавання суверэнітэту і міжнароднай суб'ектнасці Беларусі. Таксама сярод прычынаў паглыблення ўнутрапалітычнага крызісу і досвед розных краін па выхадзе з крызісаў шляхам дыялогу паміж уладамі і апазіцыяй.
Паводле рэзалюцыі ад дэмсілаў у круглым стале маюць удзельнічаць прадстаўнікі каардынацыйнай рады, аб'яднанага пераходнага кабінету і офісу Святланы Ціханаўскай, а з другога боку прадстаўнікі органаў улады Беларусі, якія ажыццяўляюць фактычны кантроль над краінай. Каардынацыйная рада таксама пастанавіла заклікаць урады дэмакратычных краінаў падтрымаць ініцыятыву правядзення круглага стала, як важную мэту ў іх палітыцы адносна Беларусі. Большасць дэлегатаў каардынацыйнай рады аддала свае галасы за рэзалюцыю. 2 прагаласавалі супраць, яшчэ 9 устрымаліся. Спікер каардынацыйнай рады, намеснік кіраўніка народнага антыкрызіснага ўправлення Артём Брухан ужо з'явіўся ў нашай студыі. Добрый вечар. Добрый вечар. Спадар Артём, чулі мы не раз раней пра заклікі да круглага стала гадамі, магчыма, нават і дзесяцігоддзямі. Чаму цяпер была прынята гэта рэзалюцыя, у чым яе сутнасць? Сутнасць рэзалюцыі ў тым, што чальцы каардынацыйнай рады зафіксавалі тую сітуацыю, якая адбываецца зараз у Беларусі ў розных сферах. Гэта ў першую чаргу сферы правоў чалавека, у сферы эканомікі, у знешнепалітычнай сферы. І пацвердзілі найвышэйшую каштоўнасць, галоўную каштоўнасць для ўсіх беларусаў, гэта незалежнасць і суверэнітэт Рэспублікі Беларусь. І вось гэта базавая рэч, гэта фіксацыя таго стану, які ёсць на сённяшні дзень. Бо за дзесяцігоддзі, як вы кажаце, ён быў розны, змяняўся весь час. Вось гэта фіксацыя ў гэтай рэзалюцыі таго стану, як ацэньвае каардынацыйная рада тое, што адбываецца ў Беларусі, і прыняла рашэнне падтрымаць ідэю вось такога даволі прагматычнага выхаду з таго крызісу, які ў Беларусі. Бо гэта не толькі унутрапалітычны крызіс, ён ужо стаў і знешнепалітычным крызісам, і эканамічным, сацыяльным агулам. То бок сітуацыя ў Беларусі даволі складаная, і шукаць выйсце трэба. Ёсць разныя сцэнары. Аналітыкі кажуць пра эскалацыю, дээскалацыю, хтосьці кажа пра тое, што вайна будзе расійска-украінская цягнуцца яшчэ там шмат гадоў, хтосьці кажа пра патэнцыйныя мірныя перамовы, шмат розных сцэнароў. Но на кожны з гэтых сцэнароў патрэбна мець свае прапановы, свае ідэі, свае падыходы. І вось менавіта круглы стол, як найбольш прагматычны, бескроўны сцэнар. Я лічу, да як мы бачым, чальцы каардынацыйнай рады вялікай большасцю прынялі такое рашэнне, што гэта найбольш лагічны шлях выхаду з палітычнага крызісу Беларусі. Ён лагічны, і тут таксама у рэзалюцыі сказана, улічваючы гістарычны досвед розных краін па выхадзе з крызісу шляхам дыялогу. Але не кожны дыктатар ішоў на круглы стол. Мы ведаем, нават тут у нас у Еўропе Румынія, Чаўшэску не хацеў размаўляць з апазіцыяй. Добры прыклад, дарэчы, чым для яго ўсё скончылася, ўсе памятаюць. З аднаго боку так, але з іншага, ці вы бачыце нейкія аргументы, якія маглі пераканаць дыктатара і, не ведаю, ягонае атачэнне да нейкіх саступак народу? Мне здаецца, што ў 20-м годзе, калі сотні тысячаў былі на вуліцах, і таксама былі заклікі да дыялогу, ён выйшаў з ультыматум да людзей. Калі мы даследавалі розныя нацыянальныя ідэалогіі, гістарычныя прыклады, гэта і прыклад Германіі, прыклад Іспаніі той же самай, і самае галоўнае прыклад Польшы, дзе адбыўся круглы стол выніковым, можна сказаць так. І галоўным у ўсіх гэтых сітуацыях было тое, што падтрымка дыктатарскага рэжыму з боку крупнай імперыі, моцнай імперыі, у першую чаргу Савецкага Саюза ў гістарычным прыкладзе, а ў нашым выпадку Расіі на дадзены момант, яна зменшылася. То бок уплыў Расіі гэта фундаментальны момант, на якім трэба засяродзіцца. І вось давайте успомнім, якая была Расія ў 20-м годзе, яе ўплыў магчымасці, калі яшчэ не ваявала супраць Украіны паўнамаштабна, калі па яе тэрыторыі не наносіліся ўдары, калі вайлдберсы не палыхалі, якой быў уплыў і магчымасці Расіі па уклініванню ў беларускую ўнутраную палітыку, і які зараз гэты ўплыў. Так, ён вельмі моцны. Беларусь уцягнута ў вайну, шмат уплыву рускага свету, але моц Расіі ўжо не выглядае такой непакалебімай. Ну так, у 89-м у Польшчы Гарбачоў ён не ўцягваўся ва ўнутраныя справы дзяржавы, так, і Польшча магла зрабіць гэта стол перамоваў паміж салідарнасцю і камуністычнымі ўладамі. Але ж Пуцін і Лукашенко пастаянна ў кантакце, пастаянна ва ўзаемадзеянні, і бесперапынна Лукашенко туды ездзіць, і можна сказаць, што эканамічна таксама зацягваецца гэта ўплыў беларускі ад Крамля. Як вы плануеце зменшыць гэты ўплыў? Ну, што тычыцца эканамічнага ўплыву, гэта зразумела, трэба, канешне ж, абмяркоўваць у тым ліку з нашымі еўрапейскімі партнёрамі. І ў якасці рэкамендацый, вось недавно там выходзілі розныя даследаванні, ёсць даволі зразумелая рэкамендацыя. Гэта першае, калі адбываюцца некаторыя змены, ці адбываецца гэты круглы стол, проста перагляд еўрапейскай, у тым ліку санкцыйнай палітыкі дачынення да Беларусі. Гэта першы, як кажуць, не бізун, а тое, што можна прапанаваць. Да? Ну і другое, гэта эканамічная падтрымка нейкіх
нейкія інвестыцыі у выпадку, калі адбываюцца сапраўдныя сістэмныя змены. Але пра гэта пакуль рана казаць у першую чаргу. Зараз трэба казаць пра тое, што трэба назіраць за тым, наколькі ўплыў Расіі і наколькі Расія на сённяшні момант здольная будзе актыўна уклініцца ва ўнутраную палітыку ў Беларусі. Бо калі Гарбачоў гэтага не рабіў, ён гэтага не рабіў не таму, што ён такі добры і не хацеў, бо рэсурсаў у Савецкага Саюза на той момант не было, каб падтрымліваць знешнія камуністычныя режимы. Але Расія захоча паўдзельнічаць у круглым стале як гарант, як адна з бакоў, якая гарантуе... Я думаю, што як баком ніхто не можа быць, бок павінен прадстаўнікі беларускага грамадства і прадстаўнікі дзеючых органаў улады, якія фактычна кантралююць тэрыторыю. Але нейкая група, якая бы назірала маніторынгавая за гэтым працэсам, міжнародная, магчыма, і прадстаўнікі Еўрапейскага Саюза, Злучаных Штатаў Амерыкі, магчыма, патэнцыйна і Кітаю, не ведаю, як наконт Расіі, магчыма, Расія, агульная такая група маніторынгавая, чаму не? Я думаю, што гэта цалкам той механізм, які мог бы быць выкарыстаны. Тым больш, калі мы глядзім на міжнародную сітуацыю, напрыклад, патэнцыйна нейкія мірныя перамовы пачынаюцца па расійска-украінскай вайне, і менавіта гэтыя бакі там таксама ўсе будуць прысутнічаць. То бок ёсць механізм, калі будзе нейкія мірныя перамовы, я ўпэўнены, што ўсе гэтыя бакі будуць спрабаваць прымаць удзел ці назіраць, ці ўдзельнічаць нейкім чынам у мірных перамовах па расійска-украінскай вайне. Ёсць ўсё ж такі фундаментальнае пытанне, што для того, каб весці перамовы, патрэбна, каб былі бакі, якія вядуць гэтыя перамовы. Мы бачым, што той бок абсалютна гадамі, дзесяцігоддзямі падкрэслівае, што не жадае ўвогуле нейкі дыялог вступаць з беларусамі. Гэта адзін момант. Другі момант, для того, каб сесці за стол перамоваў, трэба ж таксама мець нейкую уласную сілу. У 2020 годзе мы мелі масавы народны супраціў, які быў здушаны рэпрэсіямі. Цяпер, ці ёсць увогуле нейкая сіла ў тых структурах, якія вы пералічваеце ў рэзалюцыі? АПК, Офіс Ціханаўскай, Коаліцыйная рада, якая сіла? Безумоўна, конечно ж ёсць. Па-першае, у нас вельмі за гэтыя гады распрацавана такая сістэма, калі наша знешнепалітычная суб'ектнасць і на парламентарным узроўні, і на ўзроўні Еўрапейскага Саюза вельмі моцная. Ёсць прызнанне гэтых інстытутаў. І вось гэта знешнепалітычная суб'ектнасць, гэта тое таксама, чаго бы вельмі хацеў рэжым Лукашэнкі. Без ніякіх зменаў, без ніякіх зменаў палітыкі, без размовы, просто наладзіць вось гэтую палітыку адносінаў бізнес as usual з Еўрапейскім Саюзам, як было, зняць санкцыі. Все гэта рэжым бы вельмі хацеў. Беларускае ўстане дамагчыся зняць санкцыяў узамен за штосьці. Паўтаруся, я хацеў бы зазначыць, што ёсць рашэнне Савета Еўропы, дзе прапісана так званыя высновы адносна Беларусі, дзе 27 краін ЕС заклікаюць уладу Беларусі распачаць сапраўдны і інклюзіўны дыялог з усімі элементамі грамадства. З мэтай правядзення свабодных справядлівых выбараў, там адмаведнасці там з міжнароднымі стандартамі. Гэта пазіцыя Еўрапейскага Саюза. Вось калі вы кажаце, ці ёсць сіла, вось яна тут зафіксавана. Што такое гэта сіла Еўрапейскага звязу, гэта не сіла беларускіх структураў. Ну, глядзіце, калі мы з вами просто на секунду зараз уявім, што ў Беларусі ёсць незалежныя медыя і свабодныя выбары, вось тады будзем замераць сапраўдную сілу. Зараз гэтую сілу замераць немагчыма. Рэпрэсіі знішчылі беларускае грамадства такім чынам, што яно не можа выказацца. Але чаму тады вы выходзіце з гэтай прапановай? Бо, кажу, у мінулыя гады, у 2020 годзе, і год таму, вось я тут чытаю на сайце Белсату, што Офіс Ціханаўскай рыхтуе прапанову да ўладаў Беларусі сесці за круглы стол дзеля выхаду з палітычнага крызісу. Гэта жнівень 25-го года была заява. У чым сэнс гэтых заяваў, калі няма партнера для размоваў, няма, ён проста ігнаруе апазіцыю нашу. Сілы цяпер у нас таксама, праз рэпрэсіі няма, то у чым сэнс гэтых прапановаў? Ну, паўтаруся, мы тут фіксуем нашу ключавую мэту – захаванне беларускай незалежнасці і суверэнітэту. І гэта тое, на чым можа быць палягаць гэтая размова. Бо калі выключаць частку беларускага грамадства, вось, і гэтыя суб'екты, і проста беларускае грамадства, якое выступае за еўрапейскі шлях развіцця, за дэмакратыю, за правы чалавека, то адзінства і умацаванне міжнароднай суб'ектнасці Рэспублікі Беларусі, захаванне незалежнасці, будзе вельмі складана дасягнуць. Нельга выбудоўваць дзяржаву, калі з яе 25 ці 30% грамадства проста выключана. Яна неустойлівая. Выключана нават больш, як 20 год паказаў. Нават больш. Ну, я кажу пра больш такі актыўную частку грамадства. І вось без яе уключэння ў працэсы немагчыма дасягнуць тых мэтаў і ў эканомікі, і ў палітыкі, і ў знешняй палітыкі. Таму, відавочна, гэтая прапанова з нашага боку выглядае як такі канструктыўны крок. Мы дзеля незалежнасці Беларусі гатовы вось на такі крок. Тое, што той рэжым на сённяшні момант не хоча гэтага рабіць, то нас
шчыра кажучы, не турбую, хоча, не хоча, ну, можа, заўтра захоча, можа, паслязаўтра захоча. Мы зафіксавалі сваю пазіцыю, і сваю прапанову. Нарэшце, давайте паглядзім, напрыклад, як ва ўкраіне, да? Зеленскі кажа, я гатовы заўтра сесть размаўляць з Пуціным, каб спыніць вайну. Пуцін не хоча. І што, хтосьці Зеленскаму кажа, ну, а навошта ты прапановаеш, гэта не мае сэнс. Так, но ў выпадку з Пуцінам мы, прынамсі, ведаем, як ён рэагуе, і ён адказвае на гэты прапановы. Лукашенко не. Лукашенко адказвае, ён кажа, а што мне з імі размаўляць, яны, там, хто там, грязь, ці хто там... Ну, гэта падобнае з Пуціным. Ну, так, тое ж самае, то бок, чаму не рэагуюць? Церцель рэагуе. Церцель выйшаў, казаў, там апазіцыя прапанавала круглы стол, яны насамрэч хочуць Майдан. Ну, які ж Майдан? Тут прапісана, што мы прапановваем. Таму гэта проста спробы не ісці ў гэты дыялог і дэманстраваць, што вось мы не канструктыўныя. Але рэжым, відавочна, ён разумее, што а як яму казаць, што мы не хочам для захавання Беларусі уступіць у дыялог з грамадствам, нават вось тым партнёрам, з якімі яны хочуць наладзіць адносіны. У пэўным сэнсе гэта ўсё роўна мае цяпер такі тэарэтычны характар, але Артём, я хацеў бы спытаць, вось, калі вы прымалі таксама гэтую рэзалюцыю, ці вы бачыце нейкія асобы ў атачэнні Лукашэнкі, нейкія групы, якія былі б здольныя да таго, каб дзеля краіны сапраўды размаўляць з апазіцыяй? Я ўпэўнены, так, ва ўрадзе я бачу такіх людзей. Я думаю, і той жа прэм'ер-міністр Турчын выглядае як даволі фігура, якая, ну, тэарэтычна мог бы, да, таксама там і віцэ-прэм'еры некаторыя, чыноўнікаў... Пасалунак смерці гучыць, так? Каб не знялі з пасады. Так, я просто думаю, што я вам, так, калі пасядзець, з дзесятак чалавек можна называць, якія, ну, калі будзе даручэнне, яны сядуць і будуць працаваць над гэтым, бо гэта прафесійныя чыноўнікі, якія разумеюць, што калі сёння у інтарэсах Беларусі не пачаць неяк выходзіць з гэтага палітычнага крызісу, то заўтра вось гэтыя чыноўнікі, высокапасадоўцы, яны проста прыйдуць рускія і іх не проста здымуць, а з імі пачнуць адбывацца вельмі дрэнныя рэчы. Але гэта ваше ўяўленне, ці, можа, вы маеце нейкія закрытыя каналы камунікацыі і сапраўды можаце складаць уражанне, што адбываецца ўнутры структуры і мець нейкія інсайты, і калі ж гэты сігнал будзе адчытаны? Ведаеце, я бы тут не заходзіў далёка, давайте паглядзім, што будзе адбывацца пасля выбараў у Расіі. Вось мне падаецца, гэта вельмі парламенцкіх выбараў. Якія ўвосень будуць? Увосень будуць. Вось у верасні, я думаю, што мы можам пабачыць некаторую сітуацыю, якая дазволіць, ну, можа, малюсенькае акно магчымасцяў для патэнцыйных такіх пачатку працэсаў. Але мы ўжо зараз прапановваем шляхі. Гэта, ну, як вы кажаце, можа, там сілы не так моцна, але нейкая праактыўная пазіцыя, не чакаць, пакуль там хтосьці там памрэ ці штосьці такое. Бачыце, тут такі яшчэ момант ёсць. У 2021 годзе за перамовы з рэжымам прагаласавалі праз кампанію «Голас», праз платформу «Голас» 780 тысячаў грамадзянаў Беларусі. Прагаласавалі таксама з рызыкай для сябе, бо ўжо тады распачыналіся такія сапраўды масавыя рэпрэсіі супраць нашага народу. Цяпер мы бачым, якая ёсць сітуацыя, мы бачым, што людзі зневерваюцца праз, канешне, перадусім праз ціск, праз рэпрэсіі, праз гэтую страшную машыну, якая раскруцілася ў Беларусі. Але таксама ёсць такія галасы, каментары, што апазіцыя не дацягвае да ўзроўню, няма нейкіх прапановаў, праграмаў. Ці вось такога кшталту рэзалюцыі яны цяпер, на вашу думку, патрэбныя самым беларусам, якія падтрымліваюць дэмакратычны вектар развіцця краіны? Ці, можа быць, патрэбны нейкія іншыя прапановы? Можа, нейкія праграмы развіцця дзяржавы, развіцця эканомікі, іншае бачанне? Адно іншаму не замінае. Тым больш, я хочу сказаць, што адбудзецца канферэнцыя ў Новай Беларусі, там цэлая панель будзе прысвечана гэтым і эканамічным, і тэхналагічным, і сацыяльным праграмам, як магла бы выглядаць, вось як бы магла выглядаць Беларусь, калі б прапаноўваліся, прымаліся тыя праграмы, праводзіліся рэформы. Гэта ўсё ёсць. Тое, што людзі зараз знаходзяцца ў такой сітуацыі, калі рэжым сапраўды праз гэтыя гады ціску, рэпрэсіяў проста здэпалітызаваў грамадства, гэта не значыць, што калі б мы вярнулі сітуацыю 21 года, калі рэпрэсіі яшчэ не былі такімі моцнымі і сістэмнымі, то я ўпэўнены, што і зараз бы на платформе, умоўна кажучы, «Голаса», там, калі не 700 тысяч, да, ну таксама шмат бы людзей прагаласавала, бо беларусы не хочуць крыві, беларусы не хочуць, каб адбываліся нейкія дрэнныя рэчы. Беларусы хочуць сесці і дамовіцца, каб можна было жыць у Беларусі, працаваць, себе не білі дубінкамі, і можна было нармальна жыць у сваёй незалежнай краіне. І я ўпэўнены, і пра гэта сведчаць усе сацыялагічныя апросы. Ёсць проста как бы кансэнсус, не проста кансэнсус, а унікальны кансэнсус. 97% беларусаў хоча жыць у незалежнай краіне.
Так, сапраўды беларусы хочуць, каб іх не білі дубінкамі, а таксама хочуць вызвалення палітвязняў. І гэтага хочуць некаторыя прадстаўнікі еўразвязу. У тым ліку Малгажата Гасеўска, напрыклад. Яна выказвалася, што круглы стол магчымы толькі пасля вызвалення ўсіх палітвязняў. Вось вы як ацэньваеце? Круглы стол – это інструмент для вызвалення палітычных вязняў, ці ўсё ж такі это наступны крок пасля іх вызвалення? Ну, гэта ідэальны сцэнар, калі адбываецца круглы стол, калі ўжо няма палітычных вязняў, бо Лукашенко пайшоў на некаторы суд. Гэта ідэальны сцэнар, ці ён рэалістычны на сёння? Магчыма так, магчыма не. Я ў гэтым заходзіць у гэта не буду, але наша рэзалюцыя, яна безумоўная. То есть у нас няма умовы спачатку вызвалі ўсіх палітвязняў. Не, гэтай умовы няма. Але калі так адбудзецца, калі спадару Коулу і Злучаным Штатам Амерыкі атрымаецца вызваліць усіх палітвязняў да пачатку умоўнага перамоваў ці круглага стола, гэта было б таксама вельмі добра. Але жыццё не ідэальна. Яшчэ одно пытанне, якое хацеў бы з вами ўзняць сёння. Вядома, што Латвія разглядае магчымасць поўнага закрыцця мяжы з Беларусю. Такую прапанову ў мясцовы парламент унесла Міністэрства ўнутраных справаў краіны. Гэтае ж ведомства на мінулым тыдні распарадзілася закрыць апошні дзейны пункт пропуску на латвійска-беларускай мяжы. Прычынай быў названы тэхнічны збой, якога да гэтага часу так і не выправілі. МЗС у Менску выступіла з заявай з нагоды гэтай ситуации. Характерно, что на границе с Россией технические проблемы почему-то отсутствуют, и движение продолжается. Мы расцениваем произошедшее как очередное попрание тех самых европейских ценностей, о которых так любят говорить в балтийских странах. Свобода передвижения граждан вновь грубо принесена в жертву сиюминутной политической конъюнктуре. Впрочем, даже если неполадки в системах действительно имели место, вряд ли ради такого уровня технологической устойчивости Латвия в свое время вступала в ЕС. В связи с данным недружественным шагом белорусская сторона оставляет за собой право предпринять ответные действия в отношении Латвии, в том числе несимметричного характера, для защиты национальных интересов и граждан Республики Беларусь. Я тут, конечно, не буду, так бы мовіць, по голове гладзіць спадара Воронкова, тому што мы ведаем, што рэжым Лукашэнкі робіць гібридныя атакі супраць нашых паўночных суседзяў, супраць Латвіі. Але зноў пытанне, каго яны такім чынам караюць, так? Калі, напрыклад, спыняецца пасажырскі рух паміж Беларусю і Латвіяй. І тут пытанне і да дэмакратычных структураў беларусаў у эміграцыі. Вось вы у гэтай рэзалюцыі кажаце пра тое, што заклікаеце міжнародных партнёраў падтрымаць ініцыятыву правядзення круглага стола як важную мэту ў палітыцы адносна Беларусі. Мы бачым, што ўсё больш і больш нейкіх такіх практычных пытанняў для беларусаў вырашаюцца не на карысць нас. Закрыты нейкі пераход вы зараз, так, у Латвіі, альбо тое самае, што ў Польшчы адбываецца адмовы па міжнароднай абароне, гэтак далей. Ці тут беларуская апазіцыя таксама не губляе вось гэтую нейкую мінімальную суб'ектнасць, нават у размовах са сваімі хаўрушнікамі на захадзе? Ну, што тычыцца Латвіі, тут хутчэй за ўсё гэта мэта. На жаль, ўсё адбываецца такім чынам, што палітыка, як кажуць, секюрытызацыі, да, бяспека, яна вырашае зараз у краінах Балтыі і у межуючых з Беларусю краінах как бы ключавую ролю. У Латвіі выбары хутка, і я думаю, што яны вельмі хвалююцца, каб праз гэтую мяжу, тым ліку не папалі тыя людзі, якія нейкім чынам могуць паўплываць на гэтую сітуацыю. Гэта хутчэй унутрапалітычная такая мэта, і гэта не пакаранне рэжыму, хутчэй проста спроба зачыніцца дзеля сваёй бяспекі. Што тычыцца Польшы, я пагаджуся, агулам змянення міграцыйных падыходаў гэта таксама пытанне унутранай палітыкі, мы спрабуем з польскім бокам у гэтым сэнсе размаўляць, але 6 год, па-першае, і па-другое, на жаль, мы тут не з'яўляемся ўладай, мы толькі лабісты, і часам палітыка унутраная больш уплывае на прыняццё рашэнняў, чым такія, як кажуць, вы кажаце, хаўруснічыя абавязкі ці жаданне дапамагчы тым, хто знаходзіцца ў складанай сітуацыі, бо ўнутраная палітыка гэта ў кожнай краіне вельмі моцна ўплывае. Артём Брухан, спікер Координацыйнай рады, быў госцем студыі Белсат. Дзякуй вялікі, што завіталі да нас. Дзякуй. Еўропа павінна рыхтавацца да працяглай вайны з Расіяй, не паддавацца ядраваму шантажу Крамля і тэрмінова аднаўляць свой абаронны патэнцыял. Гэтак мяркуе прафесар бельгійскай каралеўскай вайсковай акадэміі, кіраўнік дэпартаменту даследаванняў узброеных канфліктаў палкоўнік Том Сімонс.
На ягоную думку, краіны НАТО павінны быць гатовыя перахопліваць расійскія ракеты яшчэ за межамі сваёй тэрыторыі, а Еўропа развіваць уласную абаронную прамысловасць, нарошчваць вытворчасць сучаснай зброі і сістэму супрацьпаветранай абароны. Пры гэтым беспілотнікі ўжо зрабіліся важную часткаю сучаснай вайны, але яны не заменяць традыцыйных відаў зброі, а будуць выкарыстоўвацца разам з імі. Глядзіце эксклюзіўнае інтэрв'ю з Брюсселю нашага корэспандэнта Алеся Сіліча. У мінулы чацвер падчас масаванага расійскага удару па ўкраіне крылатая ракета Х-101 нібыта выпадкова заляцела на тэрыторыю Польшчы і выбухнула. На наступны дзень намеснік міністра нацыянальнай абароны Польшчы Цезары Томчык пацвердзіў, што такая ракета здольная несці ядравую боегалоўку. Скажыце, калі ласка, як прафесійны вайсковец, ці сапраўды магчыма такое выпадковае адхіленне ракеты ад зададзенага курсу? Гэта высокатэхналагічныя сістэмы ўзбраення, якія самастойна наводзяцца на цэль. Таму нельга выключаць магчымасці тэхнічнага збою, але гэта не азначае, што менавіта ён адбыўся ў дадзеным выпадку. Мы гэтага проста не ведаем, тым больш знаходзячыся ў Бельгіі. Акрамя таго, сёння вельмі актыўна выкарыстоўваюцца сродкі радыёэлектроннай барацьбы, якія могуць парушаць працу электронных сістэмаў. Таму такая імавернасць існуе. Але вы закранаеце вельмі важное пытанне. Гэтыя ракеты здольныя несці ядравую баявую частку, а гэта вельмі сур'ёзная пагроза. На маю думку, НАТО павінна разгледзець магчымасць знішчаць такія ракеты яшчэ за межамі сваёй тэрыторыі. Бо калі ракета сапраўды нясе ядравую баявую частку, нельга чакаць, пакуль яна ўвойдзе ў паветраную прастору краіны НАТО. Падчас перахопу таксама нешта можа пайсці не так, і тады ракета ўсё ж здольная дасягнуць сваёй цэлі. Дарэчы, гэта быў далёка не першы такі выпадак. Расійскія крылатыя ракеты ўжо заляталі ў паветраную прастору Польшчы ў снежні 2023 года і сакавіку 2024, а ў верасні летась польскую мяжу мінулі каля 20 расійскіх беспілотнікаў, частку з якіх збілі сілы НАТО. Зусім нядаўна Румынія таксама знішчыла 3 расійскія дроны, якія парушылі яе паветраную прастору. Як вы ў цэлым ацэньваеце дзеянні супрацьпаветранай абароны Польшчы і Румыніі, ды ці патрэбныя, на ваш погляд, усім краінам НАТО адзіныя выразныя пратаколы рэагавання на такія правакацыі? Гэта вельмі шырокае і складанае пытанне. Сапраўды, такіх парушэнняў было ўжо значна больш, чым вы згадалі. Яны адбываліся і ў краінах Балтыі, калі беспілотнікі, крылатыя ракеты, а часам і украінскія зенітныя ракеты заляталі ў паветраную прастору і на тэрыторыі краінаў НАТО і Еўразвязу. На мой погляд, спатрэбілася занадта шмат часу, каб мы прыйшлі да таго, што бачым сёння, рашучых дзеянняў і гатоўнасці знішчаць такія цэлі. У выпадку ў Румыніі праблемай было заканадаўства, якое не дазваляла збіваць такія аб'екты. Важную ролю таксама адыгралі тэхнічныя магчымасці і палітычная гатоўнасць выкарыстоўваць уласныя сістэмы ўзбраення. Для мяне адказ відавочны. Незалежна ад таго, ці гэта украінская зенітная ракета, ці што адбываецца значна часцей расійскі беспілотнік або ракета, іх неабходна знішчаць. Пры гэтым трэба разумець, што на зямлі магчымыя спадарожныя страты. Я памятаю выпадак у Бельгіі, калі адзін эксперт сцвярджаў, што беспілотнік нельга збіваць, бо яго абломкі могуць упасці на прыпаркаваны аўтамабіль. На маю думку, гэта не аргумент. Такая рэчаіснасць у Польшчы і Румыніі. Трэба ацэньваць, што нясе большую шкоду сам беспілотнік ці яго перахоп. Акрамя таго, менавіта гэтак удасканальваюцца пратаколы і метады абароны паветранай прасторы. Але канчатковае рашэнне адносна абароны ўласнай паветранай прасторы прымаюць самі Польшча і Румынія. Гэта пытанне іх дзяржаўнага суверэнітэту. Нядаўна Расія і Беларусь правялі супольныя вучэнні, падчас якіх адпрацоўвалі дастаўку ядравых боепрыпасаў беларускім ракетным падраздзяленням. Акрамя таго, на тэрыторыі Беларусі ўжо размешчаны расійскі комплекс «Арэшнік», здольны несці ядравую зброю. Наколькі ўсё гэта павялічвае ваенную пагрозу для Польшчы, краінаў Балтыі і Еўропы ў цэлым? Шчыра кажучы, гэта не тое, што турбуе мяне найбольш. Ёсць значна важнейшыя прыкметы, напрыклад, структура расійскіх узброеных сілаў, якая ўсё больш арыентуецца на ўсход Еўропы, у тым ліку на краіны Балты і Польшчу. Не менш важныя і пагрозы, якія рэгулярна гучаць з Крамля. Менавіта яны, на маю думку, значна лепш сведчаць пра рэальны ўзровень небяспекі. Бразганне ядравой зброі, магчыма, ядравы шантаж з боку Пуціна — гэта тое, з чым нам ізноў трэба
трэба навучыцца жыць. Як гісторык магу сказаць, што гэта вельмі нагадвае часы халоднай вайны, калі размяшчэнне ядравай зброі часта выклікала напружанне, але само па сабе не прыводзіла да вайны. Гэта хутчэй спосаб прадэманстраваць сілу. Па вялікім рахунку няма істотнай розніцы, запускаецца арэшнік з тэрыторыі Расіі ці з тэрыторыі Беларусі. У першую чаргу гэта спроба Крамля запалохаць Захад і прымусіць яго скараціць дапамогу ўкраіне праз страх перад ядравай эскалацыяй. Але шантажу лепш ніколі не паддавацца. На недавнем саммите НАТО у Анкары союзники подтвердили обовязок скіроўваць на оборону 5% ВУПу. Однак павелічэнне выдаткаў само по сабе яшчэ не стварае арміі сістэмаў супрацьпаветранай обороны і неабходных запасаў боепрыпасаў. Як нядаўна заўважыў адзін з вайсковых экспертаў НАТО у інтэрв'ю Белсату, немагчыма ваяваць $100 купюрамі. Спачатку іх трэба ператварыць у рэальную баявую тэхніку. У што канкрэтна, на ваш погляд, Еўропа павінна інвеставаць гэтыя грошы, найперш бяручы пад увагу у тым ліку той факт, што, напрыклад, у расійска-украінскай вайне галоўную ролю пачынаюць адыгрываць беспілотнікі. Opnieuw een zeer complexe vraag. Ik denk dat er veel werk op de plank ligt. Гэта зноў вельмі складанае пытанне пасля падзення Берлінскага муру ў 1989 годзе і заканчэння халоднай вайны заходнія краіны атрымалі так званыя мірныя дывідэнды. Арміі скарачаліся, шмат якія віды зброі былі прызнаныя непатрэбнымі, бо яны ўжо не выкарыстоўваліся ні ў міратворчых аперацыях, ні пазней у барацьбе з тэрарызмам. У выніку абаронныя бюджэты істотна зменшыліся, таму цяпер перад намі стаіць велізарны аб'ём працы. Я цалкам згодны з тым, што тэрыторыю не абароніш банкнотамі па 100 еўраў. На гэтыя грошы трэба набываць сучасныя сістэмы ўзбраення. Але зрабіць гэта сёння няпроста. Усе краіны імкнуцца закупіць сістэмы супрацьпаветранай абароны, таму чарга на іх вельмі вялікая. Нам давядзецца аднавіць і развіваць абаронную прамысловасць ва ўсіх еўрапейскіх краінах, набіраць людзей, ствараць навучальныя цэнтры, укараняць новыя тэхналогіі і распрацоўваць новыя ваенныя дактрыны. Калі абмяркоўвалася магчымасць накіраваць ва ўкраіну міратворчыя сілы для кантролю лініі фронту ў выпадку спынення агню, сабраць нават некалькі дзясяткаў тысяч вайскоўцаў было вельмі складана. А калі паглядзець на маштаб стратаў у сучаснай вайне ва ўкраіне, становіцца відавочна, што гэтага недастаткова. Таму як гісторык я не магу назваць аднаго галоўнага прыярытэту, але відавочна адно: Еўропа мусіць ізноў стварыць сапраўды баяздольныя ўзброеныя сілы, здольныя весці працяглую звычайную вайну. Nog een vraag over drones. І яшчэ пра беспілотнікі. Як мы сёння бачым, яны здольныя знішчаць вайсковую інфраструктуру і тэхніку, уключаючы танкі, артылерыю і самалёты на аэрадромах. А на тэрыторыі Расіі ад іх удараў гараць нафтаперапрацоўчыя заводы, вайсковыя прадпрыемствы і нават склады Wildberries. Расія ператвараецца ў пажарышча. Ці сапраўды роля беспілотнікаў у сучаснай вайне робіцца ключавой, а традыцыйныя арміі і дарагая вайсковая тэхніка пачынаюць пакрысе старэць. Stilaan achterhaald te raken. Zeer mooie vraag. Ik zou er een uur over kunnen praten. Вельмі добрае пытанне, пра гэта можна гаварыць гадзінамі. Калі адказваць на апошнюю частку пытання, то, на маю думку, заходнім арміям трэба зноў знайсці баланс паміж таннаю масавасцю і дарагім высокатэхналагічным узбраеннем. Было б памылкай адмовіцца ад высокадакладнай зброі і дальнабойных ракетаў, бо яны па-ранейшаму застаюцца вельмі карыснымі. Але адначасова варта задацца пытаннем, ці не лепш у пэўных сітуацыях мець 100 танных беспілотнікаў замест адной дарагой ракеты. Гэта не выбар паводле прынцыпу або патрэбны разумны кампраміс. Разам з тым, не думаю, што беспілотнікі такія рэвалюцыйныя, як шмат хто сцвярджае. Дастаткова ўспомніць вайну паміж Іранам і Іракам у 80-х гадах, калі бакі масава абстрэльвалі гарады адзін аднаго балістычнымі ракетамі «Скад». Сёння адбываецца нешта падобнае, толькі з выкарыстаннем новых тэхналогіяў. Гэта азначае, што нам патрэбныя новыя і больш эфектыўныя сродкі супрацьпаветранай абароны. Я належу да тых, хто лічыць, што ў будучыні беспілотнікі будуць адным з элементаў ужо існых вайсковых магчымасцяў. Часта кажуць, што менавіта яны вызначаюць зыход вайны. Але тады ўзнікае пытанне, хто сёння перамагае ва ўкраіне? Ніхто. І Расія, і Украіна шырока выкарыстоўваюць беспілотнікі ад тактычных да стратэгічных, але гэта само па сабе не прыносіць перамогі. З часам будуць удасканальвацца і сродкі барацьбы з імі, таму беспілотнікі зробяцца такім жа відам зброі, як ракеты, супрацьтанкавыя,
зенітныя комплексы або артылерыя. Акрамя таго, сёння яны часта выкарыстоўваюцца таму, што абодва бакі адчуваюць недахоп артылерыйскіх боепрыпасаў, і беспілотнікі фактычна замяняюць артылерыю. Не факт, што ў больш манеўранай вайне, калі фронт пастаянна рухаецца і эфектыўнасць застанецца такой жа высокаю. Таму я не падтрымліваю ідэі укладваць у беспілотнікі кожнае еўра. Гэта можа аказацца памылкай. Але відавочна, што значную частку сродкаў неабходна накіраваць як на развіццё беспілотнікаў, так і на сістэмы барацьбы з імі. Moeten besteden aan drones en vooral ook aan tegendronesystemen. Вяртаемся ў Беларусь і да навінаў рэгіёнаў. Гэтую рубрыку мы робім супольна з Багемедыя. Распачынаем ад наступстваў суботняй залевы ў горадні. Ад стыхіі пацярпелі не толькі вуліцы, але і некаторыя шматпавярхоўкі. Некалькі гарадзенцаў паказалі наступствы ў соцсетцы Трэц і абвінавацілі камунальныя службы ў некампетэнтнасці. На кадрах кватэры на вуліцы Малышчынскай, 13. Вада трапляла праз вентыляцыю, залівала кухні. Прыбіральні і пакоі паводле жыхароў дому у выніку затапіла ўвесь стаяк з 7 да 1 паверху. Аварыйная служба некампетэнтная, жэст таксама, напісала аўтарка аднаго з відэа. Як кажуць, на выклік аварыйная служба ўсё-такі прыехала, але яе працаўнік сказаў, што не чараўнік і дапамагчы нічым не можа. У каментарах раілі рэгістраваць заяўку праз службу 115 і звяртацца ў жэст для ацэнкі стратаў. А вось на ўсходзе нашай краіне магілёўцы ў сацыяльных сетках абмяркоўваюць добраўпарадкаванне новай плошчы ў цэнтры на вуліцы Ленінскай. Раней тут была паркоўка, а цяпер усталявалі лаўкі і вялікія вазоны з кветкамі і дрэўцамі-пруцікамі. Мясцовы блогер старанна хваліць новую зону адпачынку, называючы яе утульнай і камфортнай. Маўляў, раней гараджане часта скардзіліся, што мала месца, дзе можна проста пасядзець, адпачыць. А цяпер праблема вырашаная. Многія ж магілёўцы не могуць назваць гэтую плошчу утульнай. Першае, што кідаецца ў вочы, адсутнасць дрэваў і, як вынік, ценю. Як там сядзець у сонечны дзень, незразумела. У соцсетках прапаноўваюць розныя варыянты развязання. Ад пасадкі дарослых дрэваў да ўсталявання спецыяльных экранаў зверху. Іншыя называюць добраўпарадкаванне дзіўным, а вазоны з дрэўцамі растратаю бюджэтных грошай. Дзіўная, таму што, мне здаецца, на такой плошчы хутчэй не адпачыць, а засмажацца можна, асабліва ўлічваючы гарачае афрыканскае практычна надвор'е, якое пануе час ад часу улетку на тэрыторыі нашай краіны гаспадарства. Але мне здаецца, што тут варта было б пачаць ад падставаў і што можа быць добрага на вуліцы Ленінскай. Такое адступленне, а цяпер завітаем на Палессе. Працягнем пра спякоту. У соцсетцы Трэц з'явіліся відэа ракі Піны, якая істотна абмялела за гэтае лета. Аўтарка роліку лічыць, што гэта экалагічная катастрофа, а хтосьці ў каментарах выказвае здагадку, што вінаватыя кліматычныя змены. Паводле Белгідрамету ўзровень вады апусціўся ніжэй за гістарычны мінімум на многіх рэках. Такія ўчасткі зафіксавалі на Нёмане, Мухаўцы, Прыпяці, Ясельдзе і, уласна, Піне. Улады кажуць, што абмяленне рэк агульнасусветная тэндэнцыя і спадзяюцца, што дапаможа рэканструкцыя гідраўнічных збудаванняў, а пакуль зірнем, як сёлета змянілася рака Піна. По нашим ощущениям, так выглядит экологическая катастрофа. Вот весь этот берег Пины, он осушился, вода ушла вот прям до сих пор, хотя еще в июне вот она была, вот где вот эти вот ямы. Вот за лето еще насколько обмельчало. Вот здесь была вода в начале лета. Гаспадарства, насамрэч, гэта сапраўды праблема ўсяго цяпер нашага рэгіёну, як не дзіўна, бо, здаецца, сінявокая Беларусь, але
ёсць праблема з вадаёмамі, але не толькі ў нас, вось у Польшчы, у Румыніі нават вось была навіна бадай у аб'ектыве пра тое, што праз паніжэнне ўзроўню вады узнікаюць праблемы нават у працы электрастанцыяў. Цікава, ці на БелАЭС, на Астравеччыне таксама вось гэтая прыродная з'ява можа неяк паўплываць. Будзем за гэтым сачыць. Да гаспадарства вернемся да вынікаў апытання, якое мы апублікавалі пад трансляцыю ў Ютубе на галоўную тэму нашай размовы. Ці падтрымліваеце вы ідэю круглага стала, якую анансавала Координацыйная рада? Варыянты адказаў былі так: гэта безгвалтоўны шлях, не, няма з кім размаўляць, або рэжым не пагодзіцца. І траціна выказалася за тое, што рэжым не пагодзіцца, 28% няма з кім размаўляць, ну і 22% ўсё ж такі за, бо гэта безгвалтоўны шлях. Яшчэ 17% лічыць, што ідэя не вартая. Дзякую за ваше меркаванне, дзякую за тое, што застаецеся з Белсатам. Падтрымлівайце нас, пішаце каментары, ставіце ўпадабанні. Сёння студыю для вас правялі Юлія Лабанова. І Вітаўт Свірчык. Усяго найлепшага. Да пабачэння. Да сустрэчы.